Христос уваскрос, сапраўды уваскрос. І хацелася б звярнуць увагу на слова «сапраўды», бо гэта праўда, якую мы прымаем на веру. Праўда, да якой сёння, на жаль, шмат хто адносіцца скептычна, бо пытаюцца, а што змянілася? Свет не стаў лепшым, не зніклі войны, не знікла нянавісць, забойства чалавека чалавекам. Што дало свету у воскресенні Хрыста? Так, збаўцы ставілі папроку тым, што ён і тады, калі быў на зямлі, не змяніў умову жыцця чалавека, не змяніў палітычнага устрою. Зрэшты, за гэта пайшоў на крыж. Але яго перамога – гэта перамога святла над цемрай, перамога добра над грахом і злом. І таму гэтая перамога, яна павінна адбыцца ў сэрцы чалавека. Бо толькі тады гэты свет мае шанец стацца лепшым, калі мы у сваім сэрцы, у сваёй душы будзем перамагаць зло, перамагаць ненавісць, будзем здольныя прабачаць і любіць другога чалавека. І гэтай перамогі, менавіта перамогі святла над цемрай, добра над злом, хачу вам пажадаць у гэтае свята, каб Христос, які ёсць сярод нас, жывы і ўваскрослы, каб Ён дапамагаў і ўвёў нас да гэтай перамогі, перамогі ў нашым жыцці добра, да перамогі ў нашым сэрцы святла, любові і супакою. Няхай гэтымі дарамі напоўніць кожнага з вас, напоўніць кожны ваш дом, сэрца і кожную сям'ю. Са святам светлай Христовай Пасхі. Христос уваскрос, сапраўды уваскрос.